Яскравое свято лета 9 липня Александрия збирае сяброўк абразам сустрэць купалле. Вас чакаюць святочныя выставы і праца падворкаў, свята цырка і чэмпіянат па зборцы карт-пазлаў, выстава кірмаш тэматычных купальскіх экспазіцый, кола жыцця, рэспубліканскі сямейны праект, уладар сяла, авіяшоу самалётаў і парашутыстаў, канцэрт караоке «Сны аб Беларусі». Для вас спяваюць калектывы і выканавцы Канаўцы, Медуніца, Весялуха, Руслан Алехно і іншыя. Галаканцэрт ёсць на што паглядзець, маладзёжная дыскатэка і святочны феерверк. Александрыя збірае сяброў. Прыїжджайце святкаваць разам. Квіткі ў касах Магілёўскай абласной філармоніі і на сайте квіткі.бай.